Добрый вечер, шановные телегледачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами у тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Калі вас цікавіць, якія значныя грамадскія і культурныя падзеі нашага горада прайшлі ў гэтым годзе і якія яшчэ чакаюць вас наперадзе, то сённяшняя наша сустрэча менавіта для вас. Працаваць для вас сёння будуць Сяржук Маркаў і Александр Камович. Гэта «Вячэрні Віцебск» і мы пачынаем. Сябры, сёння ў нашай студыі вельмі паважаны госць. Гэта намеснік старшыні Віцебскага гарадскога выканаўчага камітэта Пётр Миколаевич Подгурскі. Добрый вечер, Пётр Миколаевич. Добрый вечер, Сергей. Добрый вечер, жыхары Віцебска. Вельмі прыемна зноў быць у гэтай студыі, паразмаўляць аб тым, як будзе развівацца сацыяльнае жыццё нашага горада. І культуры. Гэта ўсё аднолькавае. І спорт таксама, і медыцына, і іншыя накірункі сацыяльнага развіцця. Добра, ну пачнем са спартыўных, скажем так, навін. Я ведаю, што вы футбольны заўзятар, і некалькі дзён таму літаральна адбылася сустрэча паміж нашым футбольным клубам «Віцебск» і знакамітым клубам «Батэ». Якія у вас уражанні ад гэтай гульні? Вельмі прыемна, дарэчы, было знаходзіцца на стадыёне. І я хочу, па-першае, падзякаваць жыхарам горада Віцебска, якія прыйшлі падтрымаць нашу каманду. Быў амаль поўны стадыён. Гэта было вельмі прыемна глядзець, што ўсё ж такі жыхары Віцебска любяць нашу каманду, любяць футбол. Нягледзячы на тое, што Батэ вельмі папулярны і знакаміты клуб на ўвесь свет, але прыходзім не толькі паглядзець на знакамітых гульцоў з Батэ, але ж ўсё ж такі падтрымаць сваю родную, любімую каманду. Ну, безумоўна, у першую чаргу людзі, жыхары горада падтрымлівалі каманду «Віцебск». Не гледзячы на тое, што каманда знаходзіцца наша на перадапошнім месцы, але ўсё роўна жыхары любяць яе і падтрымліваюць. Трэба зазначыць тое, што каманда робіць усё тое, каб застацца ў вышэйшай лігі, і, безумоўна, мы ў гэта верым. І каманда «Віцебска» павінна быць у вышэйшай лігі, таму што тая каманда, якая зараз гуляе на полі, яна заслужвае гэта. Яна мае шанец туды трапіць і застацца. Безумоўна, яна там застанецца. І я хочу сказаць, што мы саступілі камандзе «Батэ». З невялікім зусім лікам, гэта ўсё ж такі гульня. А якія ўвогуле у нас зараз ствараюцца ў горадзе умовы для развіцця футбола, мабыць, больш для моладзі? Я ведаю пра новыя пляцоўкі. Да, безумоўна, зараз запланаваны вялікія работы. Гэта, па-першае, мы знялі штучны газон на поле ЦСКА. Це трэніровачнае было? Да, гэта трэніровачнае было поле. Безумоўна, гэта поле ўжо свой век, як кажуць, адслужыла. 9 годы на гэта поле ляжала, на гэтым поле і каманды гулялі, і асноўная каманда гуляла, і дубль там гуляў, і дзеці са школ таксама там займаліся футболом. І наступіў той момант, калі ўжо на такім вялікім полі гэта штучны газон не мог быць, і па гэтаму было прынята рашэнне зняць гэты штучны газон і пакласці ў дзіцячай школе, якая займаецца футболам на Чарняхоўскага. У выніку гэтага на Чарняхоўскага дзіцячай школе мы атрымалі 2 невялікіх пляцоўкі са штучным газонам. Гэта вельмі такую добрую справу мы зрабілі для дзетак, і не так даўно было зроблена там свята футбола, падчас якога былі і прэзентаваны гэта 2 пляцоўкі. Дарэчы, шмат людзей сабралося, таксама і не толькі бацькі маленькіх футбалістаў нашых, але ж і таксама людзі ведалі пра гэтае свята, і шмат людзей прыйшло. Безумоўна, людзі гуляюць футбол, людзі любяць футбол, і гэта тая гульня, якая заўсёды была ў горадзе Віцебску, фактычна з моманту з'яўлення
вось, і будзе далей культывіравацца. А гэтыя пляцоўкі, ну вось якія на праспекце Чарняхоўскага, яны плануюцца неяк здавацца ў арэнду, напрыклад, для жадаючых пагуляць у футбол, ці гэта толькі для навучэнцаў гэтай школы? Безумоўна, людзі, якія жадаюць гуляць у футбол, павінны звярнуцца ў адміністрацыю футбольнага клуба «Віцебск» для таго, каб заказаць сабе гэту пляцоўку на вызначаную гульню. Ну, пока, я ведаю, робіцца разлік, і любая каманда, якая будзе мець жаданне, можа звярнуцца і можа там пагуляць. Трэба зазначыць тое, што на сённяшні дзень вось тое трэніровачнае поле, пра якое я казаў, з якога знялі штучны газон, ужо вядуцца работы. Фактычна ёсць праект, ужо праект прайшоў экспертызу. Дарэчы, ёсць генпадрадчык, і у хуткім часе мы павінны купіць новы газон і пакласці гэты газон на тое месца, дзе ён быў. Побач знаходзіцца яшчэ адна пляцоўка, на якой запланавана ўжо у наступным годзе таксама зрабіць натуральны газон, і мы атрымаем дзве вялізных пляцоўкі для футбола са штучным газонам і з натуральным газонам. Я думаю, гэта добрыя вельмі навіны для аматараў і для бацькоў у першую чаргу, таму што можна будзе разам са сваімі дзецьмі схадзіць і пагуляць на добрай пляцоўцы, чаму не? Безумоўна, конечно. Я хочу таксама дадаць і падзякаваць тым арганізацыям, якія удзельнічалі ў падрыхтоўкі тых пляцовак, якія былі зроблены на дзіцячай школе на Чарняхоўскага. Гэта фактычна была зроблена за счет спонсарскіх сродкаў. Малайцы. А як зараз увогуле, калі мы ўжо пра супрацоўніцтва загаварылі, як зараз ва ўмовах тэхнічнага такога прагрэсу і магчымасцяў, напрыклад, інтэрнэт у нас паўсюль, як зараз адбываецца дыялог паміж уладай і звычайнымі жыхарамі горада? Напрыклад, інтэрнэт неяк задзейнічаны? Безумоўна, улада заўсёды з'яўляецца адкрытым для грамадзян, таму што улада і прызначана для таго, каб быў кантакт з грамадзянамі. Калі не будзе кантакта ўлады з грамадзянамі, то гэта ўлада і не заслужвае тое, каб яна была ўладай. Я хочу зазначыць тое, што вялікая колькасць такіх зваротаў адбываецца ў пісьмовым выглядзе, але трэба сказаць тое, што Гэта, пэўна, ўсё ж такі людзі больш сталага веку, так, звяртаюцца? Розна. Больш ужо такой форме, лістом, так, пісьма? Пішуць і лістом, але вялікая колькасць зваротаў зараз прыходзіць нам па электроннай скрыні. Прыходзіць на электронную скрыню па электроннай пошце, і гэта таксама ўсё рэгіструецца, і фактычна той зварот ідзе па тых службам, якія павінны займаюцца непасрэдна гэтай галіной, так? Калі ідзе па, напрыклад, па культуры, то займаецца культура, калі, напрыклад, па медыцыне, значыць медыцына, ці жыллёвая гаспадарка. Калі ўжо закранулі медыцыну адразу, то ведаю, што вельмі ўзрадаваныя жыхары Рубы ці Вярхоўя, дзе адкрылі новы здраўпункт. Пра гэта можна доўга казаць. Безумоўна, Руба-2 ці пасёлак Вярхоўя, гэта той пасёлак, фактычна, гэта наш горад Віцебск, і зараз па новаму генплану ён уключаецца у склад горада. Все ж таки там ёсць і пасялковы савет, а я, наколькі ведаю, на сённяшні дзень пасялковага савета не павінна быць, і зараз адбываецца такі апрос жыхароў. Дарэчы, у інтэрнэце ёсць зараз спасылачкі, што жыхары горада могуць выказаць сваё меркаванне, здаецца, да 18 лістапада. Так, абмеркаванне гэта адкрытае? Да, менавіта это жыхары Рубы, Руба-2. І ўлада вялікую колькасць намаганняў прыклала для таго, каб палепшыць жыццё
жыхароў Руба-2. І у верасні была зроблена свята пасёлка Вярхове. Вось на свяце быў святочны канцэрт, быў гандаль. Вось, і трэба зазначыць, што падчас гэтага свята быў адкрыт і медыцынскі пункт. Вось, там можна атрымаць медыцынскую дапамогу як тэрапеўта, так і дзіцячага ўрачоў, што гэта вельмі паспрыяе развіццю гэтага пасёлка. Пётр Миколаевич, вось мы пра дыялог з грамадзянамі пачалі гаворку. Ведаю, што кожны тыдзень праходзяць прамыя лініі. З якімі вось пытаннямі да вас звяртаюцца? Да, практыка прамых ліній ужо у нас існуе. І трэба зазначыць то, што прамыя лініі яны даюць свой вынік, таму што гэта аператыўная сувязь чалавека і улады. І адразу падчас прамой лініі фактычна вырашаюцца пытанні, якія набалелі у чалавека. Вось, бываюць розныя... Якія праблемы больш за ўсё хвалююсь, скажем так? Гэта нейкія бытавыя такія моманты, там можа у кагосьці там трубу прорвало, да, там нешта там з атапленнем. Ну вось, трэба зазначыць, як толькі адбылося уключэнне цепла, вялікая колькасць тэлефонных званкоў было по ацяпленню. Таму што збіраецца паветра у трубах, дзесьці не было, як кажуць, цепла, трэба было паветра гэта выпускаць, і гэта былі вельмі такія актыўныя званкі. Сапраўды, гэта да, гэта надо хутка вырашаць, і гэта хутка вырашалась. Але ж ёсць такія пытанні, якія, можна аднесці да пытанняў кожнага чалавека. Гэта жыллёвая гаспадарка наша, вось, добрапарадкаванне горада, вельмі шмат званкоў па добрапарадкаванню двароў. Вось. Трэба зазначыць, што ёсць асобы, якія тэлефануюць на гэтыя прамыя лініі кожны раз. Вось, і паднімаюць тыя пытанні, якія фактычна можна вырашыць нейкім іншым чынам. Да, іншым чынам. Можна і самім нешта зрабіць таксама. Безумоўна. Гэта можа проста людзям сумна і хочацца звярнуцца, чаму не. Раз звяртаецца, ўлада павінна рэагаваць абавязкова. А прамыя лініі гэта раз на тыдзень, і колькі яна цягнецца? Гэта 1, 2, 3, 4? Такая прамая лінія адбываецца кожную суботу. Кожны намеснік старшыні гарвыканкама праводзіць прамую гэту лінію. Прамая лінія цягнецца з 9 до 12 гадзін. І шмат званкоў? Званкоў можа паступаць, напрыклад, ад 30 званкоў до 40 званкоў. Вось, бываюць і калісьці і меней. Карацей, тэлефон гарачы. Да, як толькі паклаў трубку, так адразу адбываецца тэлефонны званок. Добра. Я думаю, зараз у нас таксама ёсць яшчэ навіны ад Александра з інтэрнэт. Так, Сяржук, спачатку хацеў цябе спытаць, ці пісаў ты калі лісты ў будучыню? Лісты ў будучыню? Так. Каму, самому сабе? Напрыклад. Не. А вось дарэмна, бо сёння дзень ліста ў будучыню. Лісты шчасця ведаю, а гэта не ведаю. Дык што сёння? Сёння дзень ліста ў будучыню, мог бы яго адкрыць і пачытаць. Яшчэ сёння дзень раздаўленых бурбалак. Вось такія святы цікавыя, незразумела, да чаго яны, ўсё ж такі яны ёсць. А мы пра другое. Галоўнае, каб свята было проста кожны дзень. Так, пачну са спорта. Кубак Рэспублікі Беларусь па аўтамабільным кросе, прысвечаны дню аўтамабіліста і дарожніка, завяршыўся ў абласным цэнтры. На дыстанцыю выйшлі 50 экіпажаў. Барацьба ішла да апошніх метраў дыстанцыі. У класе машын Д1 канкурэнтаў апярэдзіў аршанец Яўген Папкоў. Ён заняў першае месца. Віцеблянін Віталь Дадзюк стаў сарэбраным прызёрам. Яго земляк па камандзе Андрэй Грыгор'яў паказаў аналагічны вынік у класе машын Д2, таксама срэбра. На рахунку нашых землякоў прызавыя месцы ў класе нацыянальны і багі. Агульнакамандным заліку кубак заваявалі аршанскія гоншчыкі. Зборная каманда віцебскага ДТСАФ размясцілася на другім месцы. Всё нашыя землякі. Гэта вельмі добра, можна бо там удзельнічалі і расійскія спартсмены. Вельмі добра.
Калі працягваць тэму спорта, падтрымаць вы можаце свой фізічны стан і на базе нашага партнёра Віцебскага цэнтральнага спартыўнага комплекса. Ну а наступная навіна прыляцела з Лепельскага возера, бо туды засялілі Там больш за зноў 5 тонн рыбы. Не. Смоку будзе што есці. 5 тонн рыбы ў адно з самых вялікіх азёр рэгіёну, у Лепельскае возера выпусцілі. Гэта возера такое аблюбаванае рыбаловамі, аматарамі рыбалкі, яно вельмі папулярнае, таму вось вырашылі яго зарыбіць. Вось там будзе карп, карась, шчупак, ну, цікавая і добрая навіна для лепельскіх рыбакоў. Конечно, но я думаю, што трэба толькі крыху пачакаць, хаця б годзік, каб даць рыбе вырасці. Не, там не малькі, там уже крупную рыбу, таму уже можна збірацца. Так. Далей, шахматныя класы з'явяцца ў 2 дзіцячых установах інтэрнатнага тыпу ў Оршы. Урачыстае адкрыццё шахматных класаў ўжо прайшло, насамрэч, у раённым сацыяльна-педагагічным цэнтры і дзіцячым доме номер 1. Дапамогу вось у ажыццяўленні такога праекту Аршанскай федэрацыі шахмат і раённай уладзе аказала і расійская шахматная федэрацыя. І не здарма, бо аршанскія дзеці вельмі таленавітыя, шмат перамагаюць на міжнародных нават спаборніцтвах. Хоць нядаўна Міхей Науменка стаў пераможцам чэмпіяната Еўропы сярод дзяцей да 8 гадоў. Вось у Харватыі праходзіў гэты чэмпіянат. У Манголіі сусветная шахматная алімпіяда была, там Вячаслав Зарубіцкі заваяваў бронзу. Вельмі цікава, што нашыя землякі і такія спаборніцтвы бяруць. Ну і апошняя навіна. У 12-й раз у Полацку гучаць акорды міжнароднага фестывалю арганнай музыкі «Званы Сафіі». На знакамітым форуме ўжо выступіў дацкі дуэт, яшчэ будуць выступаць беларусы, расіяне, французы, італьянцы і аўстрыйцы. За 20гадовую гісторыю фестывалю ў Сафійскім сабору выступілі музыканты з 22 краін, а канцэрты наведалі больш за 20 тысяч гасцей. Вельмі цікава. У гэтым годзе арган гучыць сольна, у 4 рукі, у дуэце са скрыпкай, трубой, флейтай, камерным хорам. Вось такі цікавы фестываль. Раю наведаць. Вось. Ну а як правесці свой вольны час на гэтым тыдні, вы даведаецеся з нашай наступнай рубрыцы. Глядзім афішу. Партнер хорошего отдыха – туристическое агентство «Сагата Тур». Белорусский театр «Лялька» представляет детский спектакль «Город клоуна Пика» в постановке Михаила Климчука. Зрители ожидают зрелищная театрально-цирковая фантазия о приключениях одинокого, но не унывающего клоуна Пика, талант и оптимизм которого помогают ему создать не просто новый цирк, а целый новый город и найти новых преданных друзей. Начало в 10 и 12:00. Арт-пространство Толстого 7 представляет персональную выставку экспериментальной живописи витебской художницы Валентины Ляхович в жанре трэш-культура. В этом году художница отметила свой 70-летний юбилей экспозицией ассоциативных, художественных и скульптурных инсталляций, созданных из самых неожиданных материалов – от проволоки до пенопласта. В культурно-историческом комплексе «Золотое кольцо Витебска-Двина» проходит выставка вышивки Татьяны Сиваковой «Калейдоскоп моей жизни». 50 вышитых крестом в различной технике полотен отражают жизнь художницы во всех ее проявлениях. Здесь и путешествия, и дети, природа и музыка, романтика и юмор. А использование бисера и канвы с рисунком создает эффект погружения зрителя в сюжет картины. В Витебском областном краеведческом музее проходит археологическая выставка «Древний Витебск. 9-14 века». В экспозиции отражена история города с момента возникновения в X веке до присоединения витебских земель к Великому княжеству Литовскому в XIV веке. Вниманию зрителей представлены античные монеты, предметы вооружения, фрагменты древних кладов, орудия труда, древние культовые предметы и многое другое. Национальный драматический театр имени Якуба Колоса представляет комедийный спектакль «Что болить» в постановке Валерия Анисенко по пьесе Леона Агулянского. Это не просто комедия положений, это забавный рассказ о житейских проблемах, знакомых каждому из нас. Начало в 19:00.
Центр Толстого 7 приглашает на еженедельные кинопоказы о великих художниках. Выбор этой недели – фильм «Климт». В центре картины – история страсти Климта к Лео де Кастро, его борьба за творческую независимость, его близкая дружба со знаменитым художником Эгоном Шилле и платонические отношения с Эмили Флеге, протянувшиеся через всю его жизнь. Начало 19:00. Партнер хорошего отдыха – туристическое агентство «Сагата Тур». Паважаныя жыхары, вось такія мерапрыемствы чакаюць вас у нашым горадзе. А як мы абяцалі тое, што адбылося і што будзе наперадзе, зараз мы пра гэта пачнем размову, таму што ў нашай студыі з'явіўся яшчэ адзін госць, гэта галоўны спецыяліст галоўнага ўпраўлення ідэалагічнай работы, культуры і па справах моладзі Віцебскага абласнога выканаўчага камітэта Дзяніс Валерьевич Юрчак. Вось. Добрый вечер, Дзяніс. Добрый вечер. І адразу я так думаю, што не толькі да Дзяніса Валерьевича пытанне, і да Петра Миколаевича адразу. Якія, на ваш погляд, самыя значныя падзеі ў 2015 годзе адбыліся вось у нашым горадзе? Ну, 2015 год – это знакаміты год. І трэба в першую чаргу сказаць, што ў 2015 годзе адбылося значная дата, гэта дата 70-годдзя перамогі савецкага народу ад фашысцкай Германіі. Гэту дату заўсёды трэба памятаць, таму што гэта наша гісторыя і тое, што перажыў наш і савецкі народ, і жыхары Беларусі, гэта заўсёды будзе у нашай памяці. Ну, мы ўжо людзі такія сярэдняга ўзроста, мы добра ведаем, што гэта такое было. Таму што я сапраўды застаў тых ветэранаў, якія былі на айчыннай вайне. Вось людзі, якія былі ў акупацыі, і мае родныя таксама. Мне гэта вельмі ўсё расказвалі, і праходзіла з дзяцінства такой вось лініі праз маё выхаванне. Да. І трэба зазначыць, што для мяне і ўвогуле для жыхароў Беларусі і ўсяго постсавецкага прасторы, трэба сказаць, што ўсё ж такі 70-годдзе гэта галоўнае свята было ў нашай краіне. І трэба зазначыць, што мерапрыемствы былі праведзены ў горадзе значнае. Вось, было значна зроблена добраўпарадкаванне і вайсковых могілак, і помнікаў, якія звязаны з вялікай адчыннай вайной. І трэба зазначыць, што гэта работа на сённяшні дзень не скончылася, яна заўсёды будзе працягвацца. І трэба сказаць то, што на сённяшні час ідзе работа па рэстаўрацыі воінскіх могілак на Успенскай горцы. Вось, многія жыхары ўжо, наверное, убачылі, што на гэтых могілках адсутнічаюць дзве фігуры салдат, паважаныя жыхары. Гэта не вандалізм, як мы сёння маглі бачыць в інтэрнэце. Вось, некаторыя нашы жыхары займаюцца гэтай справай, гэта вельмі непрыемна. Вось, але ж кампетэнтныя органы павінны разабрацца ў гэтым. Ну, а фігуры салдат знята для таго, каб правесці рэстаўрацыю. Вось, гэтыя фігуры былі з бетона, яны ўжо амаль адслужылі свой час, як кажуць, да, сталі бетон выкрошвацца, і яны зняты, з іх будзе, яны будуць адрэстаўраны, з них будзе знята форма і адліты ў іншым матэрыялы палімерным, і будзе выглядаць як бронзавы помнік. Так што справа такая адбываецца. Дзяніс Валерьевич, а што адбывалася ўвогуле ў вобласці? Гэта тое, што ў горадзе мы ведаем, а вы што ў вобласці? Ну, горад, канешне, з'яўляўся цэнтральнай пляцоўкай усіх мерапрыемстваў, але ў той жа час у кожным райцэнтры, ва ўсіх значных населеных пунктах Віцебскай вобласці адбываліся тыя ці іншыя мерапрыемствы. А калі ўжо гаворка прайшла пра рэстаўрацыю і аднаўлення якраз манументаў, звязаных з вялікай адчыннай вайной, тут, канешне, варта прыгадаць тое, што менавіта ў гэтым годзе распачаліся актыўныя работы па аднаўленні і рэстаўрацыі мемарыяльнага комплекса «Прарыў» ва Ушацкім раёне. Таму, уласна кажучы, зараз якраз спецыялісты-будаўнікі працуюць над так званымі бетоннымі глыбамі, якія з'яўляюцца асноўнай фігурай і складаюць асноўную гэтую канструкцыю.
і спадзяемся, што ўжо да наступлення маразоў новыя глыбы адноўленыя будуць прадстаўлены ўсім жыхарам Ушачы, тым, хто праязджае побач уздоўж гэтай дарогі. Кожны раз можа глядзець і бачыць на тое, як увекавечаны подзвіг савецкага народа ва Ушаччыне, таму што калі вось так параўнаць, гэта па сутнасці адзін з найвялікшых манументаў такога плану Віцебскай вобласці. На яго зараз звернута асаблівая ўвага кіраўніцтва вобласці. Таму гэта сімвалічна, што адбываецца тым больш у год вялікай перамогі, у 70-годдзе вялікай перамогі. Конечно. Сережа, надо дадаць тое, што у гэтай рэстаўрацыі удзельнічае менавіта той творчы калектыў, архітэктар граду, які і ў 70-е гады займаўся гэтым монументам і па сённяшні дзень з'яўляецца навуковым кіраўніком гэтай рэстаўрацыі. Пагэтаму ёсць разуменне, і я думаю, ўсё будзе зроблена так, як запланавана. Я думаю, што можна быць упэўненым у гэтым. А давайте зараз нагадаем дзень горада, таму што з кожным годам ён становіцца ўсё больш цікавым. І я ведаю, што адбываецца гэта таму, што актыўная моладзь, і не толькі моладзь, праяўляюць зараз шмат ініцыятывы, і нашыя выканаўчыя камітэты ідуць насустрач, сустракаюцца з гэтымі людзьмі, абмяркоўваюць, і большасць з гэтых праектаў, я так думаю, што амаль што 90% яны маюць жыццё потым на дзень горада. Я думаю, што у кожным раёне нашай вобласці таксама дзень горада адбываецца. Вось як вы ставіцеся да таго, што жыхары ўсё больш сталі зацікаўлены ў гэтым? Вось гэтая ініцыятыва вельмі добрая. І я хочу сказаць тое, што калі будзе жаданне жыхароў горада паўдзельнічаць і прапанаваць свае ідэі на наступны дзень горада, то мы будзем вельмі ўдзячныя вам, таму што дзень горада – гэта свята жыхароў, свята тых людзей, якія заязджаюць да нас на гэта свята, і пагэтаму гэта агульны такое свято. Так, я лічу, што проста самае простае гэта лежачы на канапе сказаць, што мне не падабаецца нічога, і пры гэтым не зрабіць нават і крок, і не прапанаваць ніводнай ідэі, а можна толькі крытыкаваць бясконца. Да, мне гэта вельмі не падабаецца, калі людзі, як вы кажаце, лежачы на канапе, робяць крытыку, а самі не прапануюць нічога не прапануюць. А як, дарэчы, моладзь пішуць у інтэрнэце, кажуць, а што там рабіць, да? Да, а што рабіць? А сапраўды гэта вельмі цяжка зрабіць сцэнарый, знайсці сродкі, каб гэта было цікава усім жыхарам, розным катэгорыям, і дзецям, і дарослым, і сярэдняму ўзросту. Вось я хацеў спытаць, як моладзь далучаецца да ініцыятыў, ці ініцыятыўная ў нас моладзь, напрыклад, да падрыхтоўцы да Дня горада? Фактычна, да падрыхтоўцы Дня горада заўсёды ідуць прапановы. Прапановы, якія магчыма рэалізаваць, яны заўсёды рэалізуюцца. Вось, напрыклад, у мінулым годзе, не мінулым, а ў гэтым годзе падчас свята горада была прапанавана правесці спеўны сход. Спеўны сход быў праведзены, і гэта вызвала вялікае ўражанне ўсіх жыхароў, таму што, кажацца, што такое спяванне беларускай песні. На сённяшні дзень гэта крыху ўжо адыходзіць ад нашага жыцця, але тут моладзь прапанавала, як патрэбна спяваць песню. Магчыма, людзі не маюць музычнай адукацыі, але яны папыталіся гэта зрабіць, і гэта было вельмі прыемна. І на сённяшні час трэба зазначыць тое самае, ёсць ініцыятыўныя людзі, якія ўжо прыходзілі да ўлады, прапанавалі свае варыянты. Зараз мы разглядаем гэта, як гэта рэалізаваць, і калі адбудзецца гэта, то будзе прыемна. Гэта ўжо стала такой звычайнай з'явай, што збіраецца, скажем, прадстаўнікі выканаўчых камітэтаў і нейкія ініцыятыўныя людзі, і абмяркоўваюцца ўсе гэтыя пытанні. Да, безумоўна, ўлада заўсёды адкрыта для такіх праектаў і для абмяркоўвання будучага свята.
Денис Валерьевич, як адбываецца Все ж таки хочу яшчэ зазначыць, варта, каб гэтыя прапановы яны былі больш нармальныя для рэалізацыі, таму што асобныя прапановы яны з'яўляюцца не абавязкова ў рамках дня горада. Давайте зробім тое, тое і тое. Пры гэтым давайте моя будзе ідэя, вы дайце грошы, правядзіце, а я, уласна кажучы, потым буду толькі я буду героем усяго купацца ў славе. І збольшага патрабуюцца такія сродкі на рэалізацыю гэтых праектаў, што трэба закрываць абсалютную большасць іншых праектаў. Таму пажадана, каб усе гэтыя праекты і прапановы былі адэкватныя. І прыклад яшчэ адной такой прапановы, якая была рэалізавана ў гэтым жа годзе на дзень горада, гэта па сутнасці рэалізацыя дыпломнага праекта, падрыхтаванага на гістарычным факультэце. Дыплом быў абаронены, а праз тыдзень адбыўся падчас свята горада адбыўся фэст сярэднявечнай культуры Віцебск старажытны з удзелам 3 віцебскіх рыцарскіх клубаў. Нагальфар, Варген, Торн і Хальвель былі прадстаўлены, плюс яшчэ прыехалі госці і сябры з Мінска. Таму жыхары маглі паўдзельнічаць, прыйсці ў пойму віцьбы, паглядзець просто на... з дыпломнай гэтай... Гэта па сутнасці рэалізацыя дыпломнага праекта. Як не дзіўна, больш таго, аўтар гэтага дыпломнага праекта сам запрасіў гурт Стары Ольса, які, власна кажучы, быў хэдлайнерам усяго гэтага мерапрыемства. Правда, не ўвесь гурт прыехала ўсяго толькі 2 музыкі, але ўлічваючы, што гэта Зміцер Сасноўскі, які з'яўляецца лідарам дастаткова гурта. было і Сасноўскага. Таму звярнуліся, ўлада знайшла пляцоўку, знайшлі абсталяванне, арганізавалі, дапамаглі ўсё, што можна было зрабіць. Хаця зараз, можа, ўжо, калі паглядзець вось так і зірнуцца назад, можна было і лепей, здаецца, зрабіць, але гэта першая проста спроба. можна рабіць не толькі аднойчы, а і працягваць далей гэты фэсты, і можна толькі удосканалівацца, абмяркоўваць і глядзець якраз. Ну, сапраўды так, агульнымі намаганнямі мы можам рабіць лепш і лепш для жыхароў горада гэта свята. Сапраўды гэта так. І на наступны дзень горада таксама плануецца ў нас і адкрыццё уже можна што адкрыццё? Ну, адкрыццё, напрыклад, мемарыяльнай дошкі ў нас будзе, пакуль не скажу каму. Ось, але будзе адна. Добра, захаваем інтрыгу. Да. Ну, я думаю, што ўжо можна зараз нашым жыхарам дасылаць на электронную скрыню нейкія свае прапановы слушныя, так? Ну, а я зараз хачу вашу увагу звярнуць на наступны сюжэт, у якім пойдзе размова пра графіці, якіх зараз у нашым горадзе з'яўляецца ўсё больш і больш. Давайте паглядзім зараз сюжэт, а потым абмяркуем яго. Давайте. Любительские картинные галереи покоряют улицы Витебска. Этих художников слава не интересует. Шедевры создают ради удовольствия. Зимой в заброшенных зданиях, летом на гаражах и трансформаторных будках. Это социальный проект по облагораживанию дворов. То есть он появился, исходя из той идеи, что Витебск – это город художников, но это никак не отображено в Витебске. То есть, может быть, отображено, но не ярко выражено. И хочется подготовить хотя бы к славянскому базару какие-то работы, чтобы люди приезжали сюда и восхищались нашим городом с точки зрения творчества. Команда уличных живописцев – старые друзья, а еще профессиональные художники и дизайнеры. Днем работа по специальности, вечером реализация потенциала на улице. Конкретного творческого плана у ребят нет, есть конкретная цель – модернизировать унылые городские стены в максимальных масштабах. Людям нравится. Ну, прекрасно, но видно, что я, конечно, не профессионал, но я чувствую, что тут, конечно, надо мне свою внучку привезти, она ходит в художественную школу. Очень редко бывают отрицательные персонажи, которым что-то не нравится, но я думаю, это дело уже не в нашем творчестве, а лично в их настроении, потому что адекватные люди реагируют адекватно. Мэрилин Монро, Стив Джобс, Боб Марли и Снуп Дог – портреты известных личностей на стенах городских зданий ребята оставляют бесплатно. Легально расписать стены получается не всегда, нужно договариваться с владельцами. Найти концы бывает сложно, поэтому даже гениальные, но нелегальные рисунки часто оказываются под новым слоем краски. Но несмотря на то, что сегодня наши герои скрывают лица за повязками, они уверены, их картины на стенах городских зданий надолго. Проблем с властями и милицией нет. Самое интересное, что даже правоохранительные органы за. Хотя это трудно объяснить. С точки зрения закона
это нелегально. Но с точки зрения общечеловеческого понимания творчества, это нравится людям. И они ничего не могут сделать. Они не могут прогнать нас, потому что раньше на этой стенке было гораздо хуже. Большинство произведений уличных художников красуются на трансформаторных будках в центральной части города. Некоторые разбавляют серость спальных районов. Поиски картин стрит-арт команды в городе можно превратить в довольно длительный квест. Так что если не знаете, чем заняться на выходных, обратите внимание на этот вид уличного искусства. Ну, вось, шановныя тэлегледачы, мы зараз разам з вами паглядзелі сюжэт пра графіці. І пытанне да нашых гасцей. Як вы ставіцеся да таго, што графіці з'яўляецца ўсё больш і больш? І, звычайна, гэта гістарычныя нейкія постаці, не нейкія сюжэтныя карціны. Ваше стаўленне? Ну, дарэчы, я станоўча разглядаю графіці, якія з'яўляюцца ў нашай гарадскім асяроддзі. Вось, але трэба сказаць тое, што да, вось была шэрая сценка, будкі, і што можа з'явіцца на гэтым месцы? Можа з'явіцца гістарычная асоба, можа з'явіцца рэлігійны які-небудзь аб'ект, але ж тут трэба падысці комплексна да гэтага. І трэба зрабіць так, каб вось гэта будучае графіці так на людзей паўплывала станоўча. І трэба сказаць тое, што мы супраць тых графіці, якія могуць рэлігійную розню паміж людзей скласці ці што-то іншае. На апошнім заседанні Віцебскага областного рэспубліканскага савета по монументальнаму мастацтву мы прыйшлі да высновы, што кожнае графіці зараз мы будзем разглядаць на гэтым экспертным савеце, таму што павінна быць аўтарская работа. Вось. Не якая-то гістарычная асоба, просто перакласці, як кажуць, з маленькая фотаздымка на гэту шэрую стенку. Вось. А каб з'явілась творчая работа. Вось непадалёку на вас на вуліцы Камуністычнай ёсць творчая работа графіці. Усе мастакі Віцебска вельмі станоўча да яе адносяцца. Ну, што датычыцца гістарычных постасей, я не з'яўляюсь тым чалавекам, які ці прыхільнікам тых графіцій гістарычных. Трэба сказаць то, што гістарычным асобам трэба ставіць помнікі, а не маляваць вось такія графіці на шэрых сценках, якія зараз могуць быць знесены і іншае можа. Ну, Денис Валерьевич, ваше меркаванне. Ну, я далучуся ўсё ж такі да Петра Миколаевича. Больш таго, не варта разглядаць мастацка-экспертны савет па монументальным мастацтве, як вось такой збор чыноўнікаў, якія будуць вырашаць, што там трэба. Просто адразу скажуць, все, нічога зараз не дадуць нам зрабіць, да? Трэба ўлічваць змест, гэта хто, уласна кажучы, уваходзіць у склад гэтага савета, а гэта прафесійныя архітэктары, які ізноў ж такі даюць дазвол на тое ці іншае месца, дзе наносяць гэтая графіці. Гэта мастакі, выкладчыкі мастацка-графічнага факультэта, прафесійныя скульптары. Адпаведна, яны, у іх сваё ўяўленне пра мастацтва, яны могуць дапамагчы там паправіць кампазіцыю, таму проста трэба звяртацца ў савет, выносіць свае прапановы, но ўжо і самім прыходзіць на савет. Гэта ізноў ж такі не вось, паклалі паперу і пайшлі. Вы маеце права абараняць сваю пазіцыю. І можна яшчэ і сваю ўласную творчую, так, працу? Можна якраз не проста можна, а гэта наадварот яшчэ больш падтрымліваецца, і я думаю, што большасць савета будзе толькі за гэта, тым больш зноў ж такі часцей за ўсё графітысты гэта былыя выпускнікі мастацка-графічнага факультэта. І ім ёсць што сказаць ці напісаць. Сказаць, ім ёсць што паказаць, і тым больш паказаць сваім былым выкладчыкам, якія іх добра ведаюць, і яны іх таксама добра ведаюць, таму я думаю, савет заўсёды пройдзе. Аднак пытанне заўжды спрэчнае, да, таму што шмат людзей кажуць, чым гэта будзе звычайная шэрая сцяна, да, хай нешта будзе намалёвана. І зноў-такі падзяляюцца людзі, якія, напрыклад, там
ёсць для каго, ну там Мэрылін Монро ці Пушкін вельмі такое, скажем, інтымныя нейкія пачуцці выклікаюць, і яны наадварот не хочуць, каб вось іх кумір быў намаляваны на нейкай трансфарматарнай там будцы. Сапраўды так. Вось, таму вось што... А сярод музыкаў зноў ж такі розныя накірункі ёсць, хтосьці любіць адно, і Хтосьці Джона Леннона, не а вельмі хтосьці добра Снупі адносіцца Дога. да другога, і таму не факт, што потым перамалююць яшчэ. Ну так. Поэтому павінны быць нейтральныя такія сюжэты, якія павінны задавальняць асноўную частку жыхароў нашага горада і эстэтычна выхоўваць, менавіта эстэтычна выхоўваць. Калі пакласці, напрыклад, графіці кветак і якую-нибудь гістарычную асобу, то лепш, наверное, кветкі там зрабіць. Ну, адно супакойце прыхільніку, што тое, што ўжо ёсць, зафарбоўваць гэта не плануецца? Ну, калі толькі самі яны не зробяць, як бываюць это з іншымі графіці. Ну так, былі выпадкі, так? Ну, калі ўжо закранулі мы такую мастацкую тэму, давайте перайдзем да такой новай у нас прасторы, арт-прастора на Толстога 7, ужо моладзь просто бурліць і кіпіць, распавядае пра гэта, таму што там не тое, што кожны тыдзень, там амаль што кожны дзень адбываюцца мерапрыемствы. Вось як усё адбывалася? Я думаю, што вы ж таксама маеце непасрэднае дачыненне да гэтага. Да, я магу, дарэчы, расказаць, як гэта было. Інстытут праектны з'ехаў з гэтага будынку. Будынак быў перададзены у гарадскую камунальную маёмасць. І з гарадской камунальнай маёмасці ён быў перададзены ў аператыўнае ўпраўленне аддзела культуры. І зараз там знаходзіцца структурнае падраздзяленне Цэнтра сучаснага мастацтва. І вось гэты будынак рукамі мастакоў, вось тых людзей маладых, якія жадалі займацца мастацтвам, быў зроблены вось у такую арт-прастору. Менавіта па Беларусі такіх аб'ектаў, цяжка сказаць, дзе ёсць. Гэта фактычна комплексная такая арт-прастора, там не толькі мастакі, там і паэты, там адбываюцца і іншыя мерапрыемствы. Я ведаю, што там сустрэчы, там можна і кіно пра мастакоў паглядзець, і музыкі там таксама. І музыкі. На сённяшні дзень трэба зазначыць спадарня Ляховіч, наш знакаміты мастак, які вядомы ў ўсім свеце. Зараз там зрабіла сваю арт-прастору. І гэта сапраўды мастацтва. Многія не зусім это разумеюць, але чалавек бачыць свет менавіта такім. Яго на гэта ёсць справа. Мастацтва ёсць прыхільнікі, ёсць тыя, хто адмаўляюць. І зараз ужо кіраўніцтва музея думае, як гэта захаваць для гісторыі менавіта выставу Ляховіч. Я думаю, яны ўсё гэта прыдумаюць, таму што арт-прастора развіваецца, можа быць іншыя праекты на гэтым месцы. Але калі заходзіш у гэту прастору, ты адчуваеш сябе чалавекам, які знаходзіцца сярод твораў мастацтва. Менавіта гэта так. Ну так. Пожадаем ім поспехаў, конечно, арт-прасторы. А вось пытанне да Дзяніса Валерьевича. Ведаю, што ў Верхнядзвінску існуе новы музей, так? Адкрыўся. Адкрыўся новы музей. Распавядзіце, калі ласка, можа у нас адразу у нашых тэлегледачоў кагосьці узнікне жаданне паехаць у Верхнядзвінска наведаць. Што за музей, калі? Гэта гісторыка-краязнаўчы музей, які быў адкрыты гэтым летам. Таму, па сутнасці, ў гэтым годзе у нас на 2 музея стала больш. Гэта арт-прастора, як Толстога 7, як філіал Цэнтра сучаснага мастацтва. Ну і гэта Верхнядзвінскі гісторыка-краязнаўчы музей, які знаходзіцца ў будынку 19 стагоддзя. Там яшчэ помнік архітэктуры, па сутнасці. Сам па сабе ўжо можа з'яўляцца своеасаблівым экспанатам часу. Праўда, пры гэтым абмяжоўвацца толькі гэтымі музеямі не варта, актыўна вядуцца работы па аднаўленні яшчэ аднаго філіала Цэнтра сучаснага мастацтва, гэта «Праўда 5А», дзе раней размяшчалася Віцебскае народнае мастацкае вучылішча. Там ужо, хто ходзіць па вуліцы Праўды, можа ўбачыць, наколькі адрамантаваны, адрэстаўраваны фасады.
работы вядуцца і будзем Это чакаць. мастацкае вучылішча, дзе вучыўся Марк Шагал. Так? Не, дзе працаваў. Дзе працаваў, Ён ствараў там... Так, выбачайце. Там працавалі і зноў ж такі стваралі свае новыя творы і вучылі таленавітую віцебскую моладзь, увесь свет расійскага авангарда, па сутнасці, калі вось паглядзець. Таму гэта яшчэ адна візітная картка горада у перспектыве. Будзем спадзявацца, што гэта тэма будзе рэалізавана далей, тым больш, што зараз у рэспубліцы актыўна вядзецца падрыхтоўка да юбілею Навіса, які цесна звязаны з віцебскім народным мастацкім вучылішчам. І Віцебск там будзе адыгрываць далёка не самае апошняе месца. Таму вось гэта тое, што у нас ёсць, і тое, што нас чакае. На перспектыву можа штосьці яшчэ новае з'явіцца. Але покуль не будзем раскрываць плану. Таксама я хочу дадаць то, што для горада Віцебска існуе два бренды. Гэта Марк Шагал і Казімір Малевіч. Менавіта два гэтых мастака працавалі ў нас у горадзе. Марк Шагал першы з'явіўся па мандату, які быў выдадзены Луначарскім. Ён з'яўляўся паўнамочным камісарам па мастацтву. Потым быў запрошаны і Казімір Малевіч. Будынак гэта захаваўся сапраўды. Сёння вядуцца там рэстаўрацыйныя работы. Можа, жыхары і бачылі, што на сённяшні дзень і фасад зроблены ўжо, і крыша зроблена. Так што мы спакойна можам перажыць зіму, а потым далей будуць сродкі і дальнейшае правядзенне рэстаўрацыйных работ. І менавіта на двух гэтых асобах горад можа мець вялікую колькасць турыстаў. А турыст гэта і гасцініцы, гэта і харчаванне. Гэта сапраўды... Гэта, будзем казаць шчыра, гэта прыбытак гораду. Але мы можам далей развіваць і культурныя, і сацыяльныя бакі нашага... Трэба зазначыць, калі ўсё атрымаецца, то і ў перспектыве мы зробім і музей Ігуды Пэна, які з'яўляўся першым настаўнікам Шагала. Дарэчы, у гэтым годзе ж прайшло ўпершыню, не ўпершыню, я так думаю, што кожны год не будзе адзначацца, але адзначылі 100годдзе са дня вяселля, так, Марка Шагала і Бэллы Розенфельд. Безумоўна, такая дата не магла прайсці міма нас, як кажуць, і была зроблена ініцыятыўная група. Фактычна, на працягу некалькі дзён горад ператварыўся ў вясельны горад. Было зроблена шмат мерапрыемстваў. Гэта мерапрыемствы і на плошчы Тысячагоддзя каля Благавешчанскай царквы, і мерапрыемствы ў музеі Марка Шагала на Пакроўскай вуліцы. І на заканчэнні была зроблена такая феерыя свету. Хто быў на гэтым, можа зазначыць, што першыню такую. І трэба зазначыць, што рэжысёры гэтага свята не пабаялись того, каб не паўтарыць менавіта тыя мерапрыемствы, якія былі раней прысвечаны гэтай даце. Усё ўдалося, і трэба аддаць тым людзям, якія займаліся гэтай справай, і спонсарам, і арганізатарам. Дарэчы, гэта яшчэ адзін прыклад якраз грамадскай ініцыятывы і супрацоўніцтва з дзяржавай, таму што тут сышліся інтарэсы і ідэі самых розных бакоў. Тое, пра што мы казалі, што не трэба баяцца звяртацца. І фактычна бюджэтных сродкаў на гэта не было патрачана. Денис Валерьевич, напрыканцы у нас літаральна тут хвілінка яшчэ ёсць. Што плануецца ў вобласці, куды можна запрасіць нашых жыхароў, каб яны не толькі ў Віцебску, у Віцебску мы так збольшага ведаем, што куды можна паехаць?
У Верхнядзвінск мы ўжо зразумелі. Ну, паехаць шмат куды можна. У прынцыпе, у кожным раённым цэнтры праводзіцца ў той ці іншай меры свае мерапрыемствы, прычым асобныя мерапрыемствы, яны, канешне, прывабліваюць і жыхароў, і замежнікаў. І зноў ж такі сёння ўжо прагучала, у гэтую нядзелю распачаліся званы Сафія. 20-й юбілейны фестываль арганнай музыкі у Полацку, які адбываецца ў Сафійскім саборы. Гэта таксама ўжо такая брэндавая для Полацка з'ява. Увогуле для вобласці, я думаю, што і для Беларусі. І для Беларусі, ну, Полацк, як усё ж такі старажытны горад, тым больш якраз у сэрцы старажытнага горада. На працягу больш, чым за 1,5 месяца, кожны тыдзень, кожную нядзелю будуць адбывацца канцэрты самых вядомых, сусветна вядомых музыкаў, як з Беларусі, з Расіі, так і з іншых дзяржаў. Сёння ўжо казалі, што там дацкія музыкі выступілі. Таму падзеі будуць адбывацца. Сказаць і сканцэнтравацца над чымсьці. Ну, наступным годзе нас чакае нарэшце 25-й юбілейны фестываль, міжнародны фестываль мастацтва славянскі базар у Віцебску, але гэта ўжо увогуле асобная тэма. Нас чакаюць іншыя фестывалі. Калі проста параўнаць, толькі зараз можна сказаць, што вось пачынаючы з пачатку гэтага года да сённяшняга дня ў вобласці праведзена больш 80 000 культурных мерапрыемстваў на самым розным узроўні. Гэтая лічба шмат пра што гаворыць. Вось будзем спадзявацца, што мы проста будзем падтрымліваць гэтую марку, узятыя вышыні, і не будзем звужацца, скарачаць колькасць гэтых культурных мерапрыемстваў. Будзем пашырацца, будзем чакаць актыўных, крэатыўных пасіянараў, якія прапануюць, рэгулярна прапануюць якія-небудзь ідэі, і яны рэалізоўваюцца. Дзякуй. Я вельмі ўдзячны, што вы прыйшлі сёння да нас. На жаль, час у нас ўжо амаль што няма. Я жадаю вам поспехаў у рэалізацыі гэтых планаў. А нашым тэлегледачам, канешне ж, хачу прасіць вас, звяртайцеся, калі ласка, у нашы выканаўчыя камітэты. Гэтыя людзі заўжды пойдуць вам насустрач у стварэнні і рэалізацыі вашых ідэй. Таму усяго вам добрага. І вось напрыканцы нашай размовы раю вам разам з намі паглядзець такі вясёлы вельмі сюжэт «Патрап у тэлек». Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Еще вчера я сидел в подземном переходе, и передо мной лежала шапка, в которую никто не бросал деньги. И уже сегодня я стою в торговом центре Марка-Сити. Передо мной лежит шапка, в нее никто по-прежнему не бросает деньги, потому что мы здесь не об этом вообще в принципе собрались-то. Нужно бросать не деньги в шапку, а привет, поздравления, красивые улыбчивые лица вот в эту камеру. Это рубрика «Игра «Попади в телек». Меня зовут Саша Каринман. Начинаем. Вот шел парень с девушкой, я вот пристал, говорю, давай вот в телек, да? И все, девушка побежала, парень остался. Ну, молодец, не променял меня на... Ладно, шучу. Твоя подруга? Да. Как тебя зовут? Меня зовут Леша. Леш, скажи, пожалуйста, ты школьник? Да. В каком классе учишься? Я учусь в 8 классе, гимназия номер 1. Скажи, пожалуйста, много ли подруг у восьмиклассника в первой гимназии? Да, очень много. То, что у нас очень активная школа, и все дружные. Очень активная. Это в плане по подругам очень часто ходите или как? Нет, в плане всяких общественных мероприятий и других вещей, которые могут сплотить коллектив. Ну вот я понял, ты вот как будто бы подготовленный текст говоришь, у тебя такие серьезные. Да, действительно, у нас активная школа, ведется прекрасная работа педагогическая. У нас здесь не серьезная рубрика, можешь сказать правду. Ладно, шучу. Я знаю, первая гимназия хорошая школа. Ты планируешь оставаться после 9 класса? Да, конечно, это естественно. Нет. Знаешь, первая гимназия хорошая школа, планируешь оставаться после 9? Нет. Вот было бы прикольно, но... Ну да, остаешься. У нас есть телек-тир, телек-баскетбольное кольцо, телек-футбольные ворота. Давайте телек-баскетбольные футбольные ворота. Отлично. Попытка номер 1 провалилась. Попытка номер 94. От штанги, молоток. Я хотел бы поздравить всех своих друзей, у которых может быть день рождения сегодня. Возможно, это мои не друзья, но пускай всех поздравлю.
хочу сказать, что, что у нас прекрасная школа, что у меня хорошие друзья. Как жаль, но ты сегодня не со мной и в телек не попал. Когда я здесь рукою помахал, об этом ты не знал. Вот молодой человек хотел что-то купить, а я ему не дал. Вот прервал его, говорит, давай лучше попадем в телек. Как вас зовут? Андрей меня зовут. Андрей, очень приятно. Скажите, пожалуйста, чем вы занимаетесь по жизни? Я работаю, госслужба. Ага. То есть госслужба секретная? Не совсем. Не секретная, а какая? Работаю в милиции. Так вот, в каком? Октябрьском, Первомайском, железнодорожном? Октябрьский ОДО. Октябрьский. Много преступлений совершается в районе Октябрьском? Достаточно много в последнее время совершается преступлений. В основном бытовые? Да, на почве пьянства. Хорош. Спасибо. Хочу передать привет своим родителям. Давно их не видел. Хочу к ним попасть опять, встретиться. А где они живут? Шумилино всего лишь. Ох, я родился сам в Шумилино, честно, это правда. Это неподалеку, на улице Посохова. Так что всем, кто живет в Шумилино, большой привет. Друзья, если ваш мобильный телефон заблокирован, вашу страницу ВКонтакте взломали, пейджинговые компании все давно уже закрылись, и вы не знаете, как сообщить своим друзьям о вашем существовании, может быть, что-то передать, какую-то информацию важную, срочную, есть одно неплохое решение. Это рубрика «Игра «Попади в телек», которая работает здесь, в торговом центре Марка Сити. Практически каждый будний день в 16:00. Я тут как тут жду вас. Ну, а на сегодня уже, конечно, все. Конечно, все. Тем более, что ночь на дворе, торговый центр закрывается, собаки уже, знаете, голодные, ну и автобусы не ходят. Пока. Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Сябры, да хуткай сустрэчы. Шчасця вам, здароўя, кахання. Бадзёрасці духа. А зараз для вас спявае Ганна Януш, салістка узорнага вакальнага калектыву «Лада» Першамайскага цэнтра творчасці дзяцей і моладзі, кіраўнік Наталья Михайловна Лысенко. Туманом нічога не видно,